Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку! Хлопчики, як же я чекав нашу сьогоднішню зустрічу! Ти нешта придумала і не можеш більше тримати гэта у секреті? Нічого я не придумала, але тримати у секреті сапраўды не можу. Кася, рассказывай. Мы тебе уважливо слухаем. Я тут убачила сапраўдне чараўніцтва і вельмі хочу показати його вам. Чараўніцтва? Кася, хутчэй показвай, пакуль яно нікуди не знікло. Зараз усё покажу. Однак спочатку, дівчинки і хлопчики, запрошую вас до екрану. Мы уже готовы. А ось яна, магія! Так, нічого не розумію. Гэта ж просто нейкі малюнак. Не, Лесик, гэта не малюнок. Гэта фотоздымак, які зрабіла Сонейка. Стоп, Сонейка? Не фотоаппарат, не камера, а Сонейка? Усё так. Кася, ты зноў нешта выдумала. Як можна фотаграфаваць з Сонейкам? Почекай, Алексей. Кася не выдумляе. На самой справе Сонейка можа фотаграфаваць. А як яно гэта робіць? Гэта працэс называецца цыянатыпія. Ты што? Цыянатыпія. Назва складаная, затое занятак просты і вельмі цікавы. Прапаную пазнаёміцца з ёй больш падрабязна. Цыянатыпія – гэта адзін з самых старых і прыгожых спосабаў зрабіць фотаздымак. Ім пачалі карыстацца фотографы яшчэ ў далёкім 19 стагоддзі. А галоўнай яго асаблівасцю ў тым, што для яго не патрэбны фотоапарат. А што тады? Толькі Сонейка. Яшчэ неабходны і папера, і спецыяльныя хімічныя растворы. Без якіх фотаздымак, ці як назвала яго Кася, чараўніцтва, немагчымы. А чаму фотаздымак такі сіні? Дзе іншыя колеры? Сіні ён з-за хімічных рэагентаў. Гэта яго адметная рыса. Так і ёсць, Кася. Ты расказваеш, як сапраўдны навуковец. Дзякуй, Лесик. Я старанна рыхтавалася. А можна зрабіць цыянатыпію самім? Ці патрэбна даследчая лабараторыя? У гэтым і ёсць чараўніцтва. Усё можна зрабіць самастойна, хутка і лёгка. А што тады для гэтага неабходна? Каб зрабіць цыянатыпію, патрэбна адмысловая папера, напрыклад, для акварэлі, і спецыяльны хімічны раствор, якім яе пакрываюць. А далей толькі Сонейка і наша фантазія. Так, вельмі хочацца паспрабаваць. Спачатку трэба зрабіць нейкі макет ці калаж. Уся справа ў тым, што калі на ліст з хімічным растворам трапляюць сонечныя прамяні, то ён становіцца сіняга колеру. А калі на такую паперу штосьці пакласці зверху, напрыклад, кветачкі і рамонку, то яны спыняць сонечныя прамяні, і папера пад кветачкамі застанецца белай. Ага, сябры, я, здаецца, зразумеў. Ваша цыянатыпія – гэта быццам белы адбітак з сінім контурам. Правільна. І зрабіць такі адбітак можна з любой рэчы. Але найбольш прыгожа выглядаюць кветачкі, галінкі і лісточкі. А ў мяне ёсць пытанне. Дзе набыць такі хімічны раствор? І ці бяспечны ён? Галоўнае рабіць усё па правілах і выконваць тэхніку бяспекі. І ўсё будзе добра. А набыць усё неабходнае зараз можна ў крамах для творчасці. Ну, Кася, ты цікавую з'яву знайшла. Мне падабалася. І мне. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы таксама паспрабуйце. Ну, а зараз запрашаем усіх на мульціпаказ. Хлопчыкі, вы ж таксама чулі, што калі побач з домам пасяліўся бусел, то ён абавязкова прынясе шчасце. Вядома, гэта ўсе ведаюць. А чаму ты пытаешся, Кася? Проста дзіўна. Калі гэта ўсе ведаюць, то чаму людзі самі не будуюць гнёзды для буслоў каля кожнага дома? Па-першае, Кася, таму што буслы самі выбіраюць сабе месца жыхарства, а потым з году ў год вяртаюцца ў свае гнёзды. А па-другое, сама ўяві, колькі гнёздаў патрэбна было б пабудаваць каля шматпавярховага будынка. І праўда, адзін бусел не справіўся. А каб даведацца, у чым бусел майстар, трэба паглядзець нашу пазнавальную рубрыку. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся.
З'явіліся буслы на нашай планеце мільён гадоў таму. Лічыцца, што гэтыя птушкі адны з самых старажытных і жывуць яны амаль што на ўсёй тэрыторыі зямлі. Беларускага бусла лёгка пазнаць па яго афарбоўцы. Апярэнне ў яго белае, толькі крылы чорныя. Таксама ў гэтай птушкі доўгія ногі, шыя і дзюба. Вяртаюцца буслы з выраю напрыканцы сакавіка ці ў пачатку красавіка і адразу пачынаюць будаваць гнёзды, каб потым вывесці птушанят. Жыць буслы любяць у сельскай мясцовасці, бліз вадаёмаў, палёў і лясоў, каб заўсёды мець доступ да ежы. Свае гнёзды буслы будуюць на вялікіх дрэвах, дахах дамоў ці на электраслупах. Пазнаць бусла можна па клёкаце. Менавіта так птушкі размаўляюць паміж сабой. А яшчэ для зносін яны выкарыстоўваюць спецыяльныя рухі. Напрыклад, танцуюць, робяць паклоны і прыгожа закідваюць галовы. Яйкі буслы выседжваюць па чарзе. Птушаняткі з'яўляюцца праз некалькі тыдняў. Бацькі даглядаюць сваіх дзетак і прыносяць ім ежу каля 2 месяцаў, пакуль тыя не навучацца самастойна лятаць. Жывуць буслы парамі. Свае сем'і ствараюць адзін раз і на ўсё жыццё. Таму гэтыя птушкі лічацца самымі вернымі. Буслы вельмі вынослівыя і дужыя. Падчас палёту ў вырай яны могуць пераадолець вялізныя адлегласці ў некалькі тысяч кіламетраў. Харчуюцца буслы насякомымі, жабкамі, рыбай. Яшчэ адной асаблівасцю буслоў з'яўляецца іх добры слых і зрок, дзякуючы чаму яны могуць добра арыентавацца на мясцовасці і пазнаваць адзін аднаго на вялікіх адлегласцях. У нашай краіне буслы лічацца сімваламі шчасця, дабрабыту і поспехаў. Таму часта іх выявы можна ўбачыць на паштовых марках і гербах гарадоў. Напрыклад, герб беларускага горада Століна ўпрыгожвае выяву бусла. А яшчэ буслы часта сустракаюцца ў народных казках і легендах, сучасных пісьменных творах і песнях. Дзякуй, сябры, за такое цікавае знаёмства. Нашы буслы прыгожыя і незвычайныя. І як жа добра, што мы заўсёды знаходзімся пад іх крыламі. Менавіта так, Кася. Ну а зараз я запрашаю ўсіх глядзець мультфільм. Хлопчыкі, а ці заўважылі вы, як пачаў павялічвацца дзень? Тут нічога дзіўнага. Апошні месяц зімы і Соніка ўсё часцей заглядвае ў нашыя вокны. Гэта так. Але я пра тое, што даўжыня дня зрабілася большай. Гэта добрая заўвага, Кася. І цікавая тэма. Мне нават захацелася паглядзець статыстыку. Статыстыку чаго? Святла? Ага. Зробім уласны дослед. Па-першае, давайце паглядзім, у які час Сонейка узыходзіць. Заўтра ўсход у Мінску будзе ў 8 гадзін 53 хвіліны. А заход? Заход у Мінску заўтра будзе ў 17 гадзін 54 хвіліны. Гэта значыць, што даўжыня дня 9 гадзін і 2 хвіліны. Яшчэ гэта значыць, што хутка мы будзем ісці на заняткі і нам будзе свяціць сонейка, а не ліхтарыкі. Хутчэй бы! А жадайце, я вас зараз здзіўлю. Паспрабуй! Лёгка! Паглядзіце, у які час усходзіць і заходзіць сонейка ў Гомелі. Так, пачакай. Усход адбудзецца ў 8 гадзін 34 хвіліны, а заход у 17 гадзін 45 хвілін. І што? Я не зразумела. А тое, што ў Гомелі даўжыня дня 9 гадзін 12 хвілін. І гэта на 10 хвілін больш, чым у Мінску? Так, а калі вы паглядзіце Віцебск, То там даўжыня дня будзе толькі 8 гадзін 52 хвіліны. Ой, карацейшы за Мінскі аж на 10 хвілін. Цікавы, аднак, досвед. І цяпер стала зразумела, калі на поўначы дзень скарачаецца, то на поўдні ён павялічваецца. Гэта ты, Алексей, маеш на ўвазе палярную ноч і палярны дзень? Менавіта так. Згодна. Атрымалася вельмі наглядна, што нават у межах нашай краіны існуе такая розніца. Вось такі наш свет цікавы. Як і мультфільм, на які я вас запрашаю. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся!
Дзяўчынкі і хлопчыкі, вось і надышоў час развітвацца. Жадаем вам добрага настрою і цікавых прыгод. Ну, а мы, як заўсёды, сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку! Хе-хе-хе!